ранку усім глядачам, добра ранка. О, Касечка, ну, спить? Зараз я її розбуджу. Не чапай мяне! Вой, що здарилося, Кася? Что, не бачиш, гузок? Треба що-небудь холодне прикласти, тоді легче стане. Ды прикладала, не дапамагае. Просто у мяне сёння дзень, у які нічога нельга рабіць. Нешта я не пам'ятаю такого дня у календарі. І чому до тебе нельга докранацца? Таму што са мной сёння адбываюцца самыя дрэнныя рэчы. Гэта якія? Напрыклад, я хацела папіць гарбаты. Полезла за шклянкой з варэннем, і на мяне звалілася ўся паліца. Хацела паскакаць на ложку, а ён зламаўся. Ну і гэтак далей. Таму мне сёння нельга ні да чаго дакранацца, а побач са мной знаходзіцца небяспечна, вось. І таму ты такую шыльду напісала і сябе адгарадзіла? Прыйшлося, каб вас папярэджваць і ад непрыемнасцей абараніць. Салют усім! А што гэта у нас за барыкады? Ды Кася заняла кругавую абарону. Ад каго? Ад непрыемнасцей, бо ў мяне сёння нічога не атрымліваецца. Дзень такі няўдачлівы. Кася, ты зусім нос павесіла. А можа табе крыху лапамі памахаць і галавой пакруціць? Зарадку зробіш, настрой зменіцца. Не магу! А калі пада мной падлога праломіцца? О, тады лепш стой на месцы. А я думаць буду. Думай, не думай, а выйсці адно. Мне спаць, каб хутчэй гэты няўдалы дзень прайшоў, а вам добраранак без мяне праводзіць. І мульцік глядзець не будзеш? Я б хацела, але не маю права рызыкаваць. А калі мульцік за мяне не запусціцца, што тады рабіць будзем? Ну і справы. Катя, не выдумляй. У страха вочы вялікія. За мульцікі сёння я ў добраранку адказваю. І ўсё будзе ў парадку. А калі? Ніякага калі. Мультфільм, сябры. Ой. Вось бачыш, мульцік паглядзелі і нічога не здарылася. Выходзь са сваёй схованкі і не бойся. А калі Кася, стоп! Я зразумеў, чаму на цябе сёння непрыемнасці з раніцы сыпаліся. І чаму? Таму што ты іх чакала. Такую установку сабе давала. Быць непрыемнасцям. А трэба было казаць, нічога кепскага са мной не здарыцца. Тады што выходзіць? Я сама непрыемнасці да сябе прыцягвала, як магніт. Менавіта так. Я ўсё зразумела. Дзякуй, сябры. І зараз жа дам сабе іншую установку. Так, дзень сёння пройдзе весела, радасна, цікава і карысна. І нічога дрэннага са мной не здарыцца. Вось гэта іншая справа. Лесик, адразу так лёгка на душы стала і настрой зняўся. А я што казаў? Ля-ля-ля-ля. Будем разбирать баррикады. Маргоша, не сядзі. Слухаюся. Ну, калі наша Кася пачала камандаваць, значыць, усё стала на свае месцы. І ў добраранку зараз поўны парадак. А мне так не терпіцца зрабіць што-небудзь гэтакае. А можа, Новы год? Які Новы год, Кася? Хутка ж лета. І што лета? Вы толькі уявіце сабе. Ёлка упрыгожаная, падаруначкі пад ёй, песні, танцы. Я снягуркай апрануся, ты, Лесик, Дедом Морозом. Нешта ты не тое прыдумала. Ну вось, усе мои гениальные задумы не прымаюцца. Кася, хочаш я табе мультыплікацыйны Новы год наладжу? Ну добра, давай хаця б мультыплікацыйны. Тады глядзім мульцік, а пасля і віктарыну для гледачоў правядзем. Сябры, вы як? Ніхто не супраць, глядзім. Ой, як жа здорово, што мы пра Новы год успомнілі. Дзякуй, Лесик, за мультфільмы. У мяне таксама так бывае, што зімой лета хочацца, а летам зіму. Ага. А я ведаеце, што раблю? Што? Я праглядаю фотаздымкі і пераношуся ў сваіх успамінах у ту пару года, у якую патрэбна. А гэта ж цудоўная ідэя для новага задання нашым гледачам. І што ты прыдумаў? Конкурс пад назвай «Маё лета». Сябры, усе самыя цікавыя моманты, якія з вамі будуць адбывацца летам, запамінаеце і нам дасылаеце.
Обов'язково з малюночками, а яшчэ і фотаздымкі долучить можна. А мы будем рассказывать про ваши уражения усім глядачам Добраранка. І калі нам захочется лето зимой, достанем ваши малюнки и фотоздымки, и нібы опынемся у лете. Здорово! Ага. Ну, а зараз яшчэ раз переносимся у зиму, бо надышоў час вікторины по мультику «Умка шукае сябра», які мы толькі што глядзелі. І лічылка. Ага. Вызначаю, што першае пытанне будзе задаваць Лесік. Давай, разумник. Значит так, откажите, с чем пораўноўвала ёлку матуля Умки? Я не памятаю, з прыгожай цацкай. І я нешта не памятаю. А ўсё таму, дзяўчынкі, што вы няўважліва глядзелі мультфільм. Мы, мусіць, калі была гэтая сцэна ў мульціку, лічыліся, каму ў якой паслядоўнасці пытанні задаваць. А вось нашы гледачы правільны адказ ведаюць і адказваюць, што матуля Умкі параўноўвала ёлку з зялёным ледяшом. Ёлка – это такая большая зеленая сосулька, которую люди украшают игрушками, блестящими шариками, разноцветными огоньками. Малайцы, дзяўчынкі і хлопчыкі, вучыцеся. Бе-бе-бе. Наступнае пытанне ад мяне. І яно, як заўсёды, супераўскае. Кася, не хвалі сама сябе, гэтак некультурна рабіць. Да я праўду сказала. Ад адказу на маё пытанне нават слінкі пацякуць вось. Ну, хвалько. Зусім не хвалько. Зараз самі ў гэтым упэўніцеся. Вось адкажыце, якую смакату убачыў на стале Умка, калі апынуўся ў доміку кухара? Я ведаю, гэта быў святочны торт. Правильно, Маргоша! І торт быў такім прыгожым і смачным, што Умка амаль увесь яго і з'еў. Я б таксама ад кавалачка такога тортика не адмовіўся. А я што вам казала? Пытанне ў мяне супер-пупер, таму што яшчэ і апетыт наганяе. Ну, добрае пытанне, згаджаюся. А зараз моя чарга. Сябры, на пытанне Маргошы толькі вы адказваеце. І малюначкі з правільнымі адказамі нам дасылайце. Такія ўмовы конкурса. А пытанне ў мяне такое. Хто паказаўся з палонкі, калі кухар гнаўся за Умкай? Я ведаю, але маўчу. Свае лісты, дзяўчынкі і хлопчыкі. І абавязкова з малюнкамі дасылайце па наступных адрасах. Паштовым 220 114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак.tv@gmail.com. Пераможцы атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Умняша». Так што старайцеся. Ну, а зараз яшчэ адзін мульцік. Лесік, ён цікавы. Калі Лесік адказвае за падбор мультикаў у праграме, нецікавых не бывае. Ой-ой, мне за ўвагу рабіў, што я хвалюся, а сам яшчэ большы хвалько. Да я правду сказаў. Кася, Лесік, вы адзін аднаго вартыя. А што я? Гэта ўсё Лесік. Не, Кася, яна першая да мяне заўсёды чапляецца. І калі вы ўжо падрасцеце, відаць, ніколі. Як гэта ніколі? Бо толькі малыя дзеці за любой дробязі капрызіць пачынаюць, а ў вас кожны дзень адно і тое ж. Усё, ты як хочаш, Кася, а я болей на твае падколкі рэагаваць не буду. А я на твае не буду. Паглядзім, хто з нас хутчэй падрасце. Вядома, я. Не, я з табой спрачацца не буду. Я расці буду. І мультик зараз з Маргошай і гледачамі глядзець. Вось. Ну вось і ўсё на сёння. Наперадзе новы дзень, сябры. Няхай ён будзе і ў нас, і ў вас добрым і вясёлым. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Я абавязкова падрасту.
Ну-ка.